Прывітанне. 24 кастрычніка ў кніжнай шафе на праспекце Дзяржынскага 9 адбудуцца бэта-чытанні з будучай кнігі «Балтыйскія шкарпэткі». А 19 гадзіне я запрашаю дзяцей і дарослых далучыцца да гэтых чытанняў. Сёння я вам пачытаю некалькі частак з казкі, якая называецца «Кароль жаба». Цалкам гэтая казка будзе агучаная на мерапрыемстве. Кароль жаба. Аднойчы хлопчык, якога звалі Пакімоха, бо ён быў той яшчэ рэдкі драпежнік, разам з сястрой Этнай, бо яна часам магла ўспыхнуць, як сапраўдны вулкан, каб усім побач стала страшна, вырашылі, што надышоў час знайсці сабе сапраўднае жытло, бо жыццё ў лесе іх больш не задавальняла. У лесе жыць было не вельмі ўтульна, звярам яшчэ так-сяк, але дзецям зусім кепска. Пакімоха і Этна, колькі сябе памятаюць, жылі ў лесе, але ўсе наўкола ад птушак да жывёлінаў казалі ім, што яны не лясныя жыхары, а прыбіліся аднекуль лясной ракой, якая невядома адкуль бярэцца і невядома куды цячэ. З гісторыі пра тое, як яны трапілі ў лясны гушчар, вельмі любіў пацяшацца стары мядзведзь. Ён распавядаў, як знайшоў іх і прынёс да сябе ў бярлог. Хлопчык быў пацешны, тоўсценькі, круглы і ў смешнай піжаме з капюшонам, жоўтай. У піжамы хвост быў, як маланка. Глядзіць малы на мядзведзя і кажа: «Пахімоха», гэтак яго і назвалі. Дзяўчынка была меншая, але адразу абвясціла аб сваёй прысутнасці ў лесе крыкамі. Пачырванела ўся, рыхтык вулкан, які ўзвышаецца над лесам. Вулкан гэты ўсе завуць Этна, гэтак і дзяўчона звалі. Прынесла рэчка дзяцей у вялікім кошыку, пакінула на беразе і далей пацякла, а хлопца з дзяўчынкай пачаў гадаваць лес. Пакімоха хутка вывучыўся паляваць і быў знаны паляўнічы. Этна ўмела распальваць вогнішча з таго, што знаходзіла, але лес быў брудны, нават у самых дзікіх кутках дзеці сустракалі то плястыкавыя бутэлькі, то сырыя запалкі, а то і сурвэткі, таму шмат часу яны прыбіралі. Брат з сястрой не прагнулі сысці з лесу, яны не адчувалі, што ім трэба мяняць асяроддзе, пакуль не падраслі ды не пачалі задумляцца, што выглядаюць зусім іначай, чым астатнія лясныя жыхары, і што, можа, надышоў час вярнуцца да людзей. Мядзведь на схіле гадоў штодня заводзіў адну і тую ж гісторыю, маўляў, яны дзеці чалавека, але не лесу, як бы гарманічна яны тут не выглядалі. Але сказаць, што яны гарманічна выглядалі, было немагчыма. Пакімоха гэтак вырас з піжамы, ажно рукі ды ногі з яе павылазілі, і ззаду ўжо нічога не нагадвала смешнага хваста маланкаю, хутчэй выглядала як брудны шнурок на хлапечай дубе. А ў Этны выраслі доўгія кучаравыя валасы, што спакойна замянялі ёй швэдар, а штаны яна сабе сама пашыла. Як магла уявіць штаны, гэтак і зрабіла іх з рэчаў, якія знаходзіла, з пакетаў, ручнікоў, сурвэтак. Аднойчы мядзведь распавёў дзецям, што там, калі падняць галаву вышэй, да гары, адкуль бяжыць рака, там, дзе яны яшчэ не былі, хоць ім здавалася, што бывалі, там стаіць чалавечы замак, нікому не патрэбны, закінуты, але гэтак ён адно выглядае. Гэты замак захапіў кароль жабка, і ён, гэты пыхлівы і раздзьмуты да неверагодных памераў зялёны карапуз, ганарыста лічыць сябе вышэйшым не толькі за лясных жыхароў, але і лепшым і разумнейшым за людзей. Таму і пасяліўся там. Ды ўсё ж дзецям варта наведаць замак, каб пачаць жыць па-чалавечы. Мядзведь сказаў Пакімоху і Этне, каб яны пашукалі шчасце ў замку, каб знайшлі кнігі ды вывучыліся чытаць і нават пісаць. Тады яны стануць бліжэйшыя да чалавецтва і, можа, здолеюць збіць гонар з караля жабкі. Другая частка. Пакімоха і Этна выправіліся да гары. Ішлі цэлы дзень, і толькі пад вечар убачылі ўдалечыні вялікі каменны дом з вежамі, якія глядзяць на ўсе 4 бакі свету. У цэнтральных вокнах гарэла цёплае святло. Дзеці вырашылі ночыць у лесе, а раніцай пайсці ў замак. Яны забраліся на верхавіну сасны і на галінах заснулі. Уранні іх пабудзіў крык. З вышыні дрэва Пакімоха заўважыў, што сам кароль жаба б'е па спіне і галаве кагосьці ружовага і тоўстага, выганяючы яго з замку. З замку выштурхалі кухара Парася, якога дзеці неўзабаве сустрэлі пад сасною. Парася Кук быў слынны кухар.
Усе ведалі яго майстэрства, таму было дзіўна, што жаба запрасіў такога файнага умельца смажыць кіўбаскі ды гатаваць салаты, бо ўсё, чаго прасіў кароль ад Кука, варыць суп з мухаў, якія яму упалёўвалі салдаты. Мушыны суп, нават прыпраўлены жукамі, быў зусім нясмачны. Нават калі дадаць чарвякоў, і парася Кук не ўмеў гатаваць ежы з кузурак, яго і выгналі. Дзеці пасябравалі з парасём і паабяцалі, што абавязкова вернуць яго ў замак, калі самі туды трапяць і дамовяцца з жабай пра жытло. І тады ўжо ён будзе гатаваць усё, што яму заманецца, каб ласаваць іх. Кук апавёў, што ў замку 120 пакояў і пасяліць можна не толькі дзяцей, але ўсіх лясных жыхароў. Але кароль жаба дужа сквапны і злы, і што яны і падысці да замку не паспеюць, як іх схопяць вартавыя, і невядома, чым тое скончыцца. Пакімоха і Этна вырашылі браць замак штурмам. Хлопчык выразаў з галінак 500 салдацікаў, дзяўчына кожнаму салдаціку падаравала жыццё, дакрануўшыся уласным магічным указальным пальцам, а парасё Кук з лістоў клёну зрабіў самалёты, бо вакол замку велікан Боб выкапаў велічэзны роў, заліў вадою, распаліў вакол полымя, якое дзень і ноч падаграе ваду ажно да кіпну. Таму прайсці немагчыма, калі мост падняты, а вось пераляцець лёгка. Увесь дзень дзеці рыхтаваліся да бітвы, нават не прыкмецілі, як наступіла ноч. Этна распаліла вогнішча, а Кук згатаваў усім кашу з каштанаў. Пакімоха нашыхтаваў сваіх салдацікаў і загадаў ім класціся спаць пасля вячэры, каб набрацца сілаў. Сярод ночы пачнецца штурм замку. А далей вы даведаецеся на імпрэзе бета-чытаннях 24 кастрычніка ў кніжнай шафе.